Беларусь апошнім часам з'яўляецца Беларусь, але таксама Лукашенко ў загалоўках замежных медыяў, у прыватнасці сувязі сітуацыі бяспекі. І вось магчыма з гэтым звязаны візіт старшыні французскай выведкі спадара Нікаля Лернера, які наведаў Менск на даручэнне прэзідэнта Францыі Эммануэля Макрона. Прынамсі пра гэта паведаміў прэтэндэнту ў кандыдата на прэзідэнцтва ў 2020 годзе Валер Цапкала. Паводле палітыка падчас візіту Лукашэнку нібыта папярэдзілі аб сур'ёзных палітычных, эканамічных і міжнародна-прававых наступствах, якія могуць быць у выпадку далейшай эскалацыі. Лукашенко ж, маўляў, запэўніў Лернера, што Беларусь не збіраецца дапускаць агрэсіўных дзеянняў са сваёй тэрыторыі, таксама абмяркоўвалі вызваленне палітвязняў і санкцыйную палітыку. У той момант, калі амерыканскія намаганні сутыкнуліся з відавочным тупіком, Парыж, мяркуючы з усяго, прыйшоў да высновы, што Еўропе неабходна самастойна выбудоўваць стасункі з Лукашэнкам. Пагатоў для Францыі і еўрапейскага звязу ў цэлым Беларусь не толькі гуманітарнае пытанне, звязанае з палітычнымі зняволенымі, але і важны элемент еўрапейскай сістэмы бяспекі. Францыя, як адзіная ядравая дзяржава ЕЗ, адыгрывае ў гэтай сістэме асаблівую ролю. Таму візіт Лернера варта разглядаць не толькі як ініцыятыву Парыжу, але і як пачатак фармавання новага агульнаеўрапейскага падыходу ў дачыненні Беларусі. Я толькі дадам, што інфармацыйнае агенцтва «Позірк» таксама пацвердзіла гэту інфармацыю, што паводле іхных крыніцаў сапраўды кіраўнік французскай выведкі прыязджаў у Менск. Спадар Віталь, вось Валер Цапкала робіць такую выснову, досыць такую рэзкую, што гэты візіт можа сведчыць аб змене агульнаеўрапейскага падыходу да Беларусі. Ці ёсць падставы так сцвярджаць, на вашу думку? Я думаю, па нейкіх прычынах, магчыма, это хацелось бы спадару Цапкалу, пакуль пра гэта гаварыць нельга. Гэты візіт, безумоўна, працяг званка прэзідэнта Францыі Макрона Лукашэнку. І званок этот, наколькі нам паведамілі крыніцы з французскага боку, быў, безумоўна, звязаны перш за ўсё з пытаннямі бяспекі, з ядзернай зброяй і з тым, што нагнетаецца нейкая, скажем, станоўка вакол магчымага, немагчымага там удзелу Беларусі ў нейкіх ваенных дзеяннях супраць Украіны, ці як беларускія прапагандысты нагнетаюць Украіну супраць Беларусі. Да, па гэтаму вось Макрон пазваніў, менавіта гэта была галоўнай тэмай. Ну і в працяг ясна, што прыехаў там не дыпламат, не праваабаронца, а менавіта кіраўнік выведкі. Это кажа пра тое, што размова, напэўна, была менавіта пра гэтыя рэчы. Сапраўды трэба адзначыць, што Францыя это адзіная на сёння ядерная дзяржава еўразвязу, паколькі в свой час Британія выйшла з еўразвязу, Брексит, і она как бы не лічыцца в этом сэнсе. У французаў каля 300 ядерных боегаловак, яны не спрабуюць это нарошчваць, у іх гэта стабільная даволі колькасць, ім в рамках іхняй стратэгічнай бяспекі канцэпцыі гэтага хапае. Напрыклад, для параўнання можна сказаць, што там у Расіі, у Амерыцы каля 4000. Так, і притым, можа быць, раз уж я загаварыў, цікава падзяліцца з нашымі гледачамі, калісьці ў гісторыі в ЗША было 30 000, это было в канцы 60-х гадоў, а у СССР было в 86-м годзе, как бы конец холодной войны, калі ўжо прыйшоў Горбачёв, на піке было 40 000, а зараз уявіце всего по 4 000, то бок ядерное разброение шло весь час, і зараз у Расіі і ЗША в 10 разоў там менш боеголовок, чым было в 60-80-е гады. Адзіны, хто нарошчвае, гэта Китай. У Китая вось зараз каля 600, притым не спрабуе дагнаць ні Расію, ні Амерыку. Бачыце, 10 разоў, 7-8 разоў менш, каля 600. Але ён нарошчвае. Яшчэ ў 2020 годзе у Китая было 300. Это просто, прабачце, трошкі, думаю, цікавая інфармацыя нашым гледачам пра гэтыя ядзерныя тэмы. І мы таксама ведаем, што Польша і Францыя абмяркоўваюць магчымасць удзелу ў такіх ваенных вучэннях, дзе менавіта будзе адпрацоўвацца нанесенне удараў па Беларусі і Расіі. То бок это быў французскі адказ на все гэтыя беларускія ядзерныя вучэнні, якія недавно прайшлі менавіта разам з Расіяй. І, Францыя, скажем так, дала зразумець Лукашэнку, цыкнула, што для яго могуць быць непрыемныя наступствы ў выпадку негатыўнага развіцця падзеяў. Вось, уласна, і палова апытаных намі гледачамі у апытанні пад трансляцыяй выказалася, што так, яны таксама думаюць, што
Прадстаўнік Францыі прывёз ультыматум Лукашэнку, менавіта такі варыянт абіраюць. А чаму менавіта, на вашу думку, Францыя ўзяла на сябе ролю гэтага камунікатара? І да таго ж нефармальнага, бо пакуль не пацвердзіла ні французскі, ні беларускі бок, што эта сустрэча адбылася. Ну, трошки я уже поговорил про это, что эта фракция адзіная ядерная держава, и калі уже размова ідзе про гэта, то яна мае себе, ну, не может тут, умовно скажем, Люксембург, вот Германия, которая не мае ядерной зброі, выступать. Ну, плюс даволі такая проактивная позиция Макрона, які, ну, скажем так асцярожна, з рознай паспяховасцю за сваё прэзідэнцтва спрабуе в розныя міжнародныя канфліктах удзельнічаць. Ён спрабуе размаўляць з рознымі. Да, размаўляць, тым ліку з Пуціным, што часам выклікае крытыку, там, што заўгодна з Іранам. Ён лезе ва ўсе, скажем, канфлікты і спрабуе там іграць большую роль. Гэта, ведаеце, такая гісторыя Францыі, которая, ну, все жыццё лічыла себе і была реально великай дзяржавай, і калісьці Дэ-Голь в 60-е вывел Францию из НАТО, потым яны вярнуліся ў НАТО, это таму, што мы самі по себе такая великая дзяржава. Гэты, я думаю, сентымент застаўся ў французскай палітыцы, і таму Макрон, ну, хто калі не я, там, Германія не мае ядернай зброі, там, астатнія дзяржавы самаўхіліліся, я буду іграць цяпер важную роль. Я тут нават думаю, што все-таки, ну, вот калі мы кажам, што папярэджанне Лукашэнку, ну, все-таки менавіта, я думаю, галоўнае тут Кремль, Москва. Потому что, ну, все-таки мы абсолютно разумеем, все специалисты предсказали, что ніякага, ну, скажем, удзелу беларускага бока Лукашэнкі у, скажем, вариантах кіравання ядерной зброі, которая знаходзіцца ці не, таксама пытанне не закрытае на тэрыторыі Беларусі, няма. Гэта кнопка, і всім кіруе Кремль. І Макрон праз свайго пасланніка і сваім званком, магчыма, хацеў нават не толькі Лукашэнку, ну, штосьці данесці, а менавіта хацеў данесці нешта Пуціну. Паколькі, ну, і Лукашенко, калі будзе вот самы негатыўны сцэнар, то гэта не то, што ён будзе хацець там вмешвацца вайну на тэрыторыі Украіны. Гэта уже 100 разоў за гэтыя 4 гады зразумела, што Лукашенко это не патрэбна, што ён разумее, што это палітычная смерць, і размова толькі ёсць пра тое, ці загадае гэта Кремль, ці патрэбна это Кремлю. А калі загадаеце, зможа Лукашенко адвярцецца нейкім чынам. А вось гэта званок прэзідэнта Макрону Лукашэнку і таксама прыезд меркаваны кіраўніка французскай выведкі. Гэта дае нейкі маневр палітычны для рэжыму ў Менску? Ці Лукашенко ўжо настолькі залежны ад Расіі, што не мае значэння, кантактуюць з ім заходнікі ці не кантактуюць? Ну, ступень, мы весь час абмяркоўваем гэтага, як называю, павадка, яна в розных пытаннях розная. Ну, напрыклад, ва внутреннай палітыцы там Москва не загадвала Лукашенку, там канкрэтна, калі праводзіць вучэнне ОМОНовцаў, а калі каго затрымліваць і саджаць, і колькі палітвязняў мець. Але, безумоўна, у знешняй палітыцы гэта павадок намнога больш кароткі. І мы памятаем, як Лукашенко был запрошаны на Раду мира Трампа і не змог паліцець, нібыта там надвор'е было кепскае, што там папрыдумлялі. Вось, але явна, што Москва цыкнула, там нават афіцыйныя былі заявы Москвы, мы это памятаем, што наперад бацькі Пуціна не лезь к Трампу на Раду мира. Так і тут, в этой вот знешняй палітыцы, безумоўна, мінімальны на сёння суверэнітэту Лукашэнкі, але ён спрабуе іграць сваю ролю вот, і пасярэдніка, і нейкага чалавека, які можа расказаць там Трампу і Макрону пра Пуціна, а Путину он может сказать, что же те заходники, которые Путину не могут звонить и не хотят, думают. Он весь час играет такую роль важного человека в этих сусветных, спробует играть, скажем так, в этих сусветных геополитичных раскладах и цепляется за разную махчимость вот схопиться за любой звонок и оказаться корыстным и Кремлю, і Трампу, і всім. Віталь, а можа быць, усё ж такі гэтую сустрэчу хацелі схаваць, бо Лукашенко не стаў размаўляць доўга з Макроном па тэлефону. Ён на саміце ЕС сказаў, што вы дашліце свайго прадстаўніка, і зараз не афішавалася сустрэча ані французскім бокам, ані беларускім. Можа быць, пра штосьці ідзе дамова за плячыма ў Крамля, і пра што ў такім выпадку, можа быць, штосьці Лукашенко для сябе хоча выгандліваць таксама. Ну, пытанне, ці Лукашенко ўвогуле ў стане нешта схаваць ад Кремля. Да, думаю, это нереалістычна штосьці схаваць ад Кремля з улікам
прысутнасці Расіі ва ўсіх беларускіх структурах, ад спецслужбаў да, безумоўна, да атачэння Лукашэнкі, і калі ён нешта паспрабуе, ну, адразу даведаюцца і яму ай-яй-яй зробяць. Так што тут, ну, ён жа аб'явіў, што да, прыязджае прадстаўнік Францыі, і ўжо, напэўна, гэта мелася на ўвазе, што гэта не будзе схавана, няма сэнсу тут в дадзеным выпадку, асабліва для Лукашэнкі, такія рэчы хаваць, яму наадварот трэба, ну, ці самастойна выплеснуць прэсу інфармацыю, ці праз кагосьці, але, безумоўна, у яго гэта падымае яго нейкую суб'ектнасць, што вось ён сустракаецца з прадстаўніком Францыі. Прытым, памятаеце, было ж такое там, ну, неважно кто, но писали там представники, ну, скажем, демократичной оппозиции, заявляли, что там приедет какой-нибудь там... Докладно, Денис Куклинский. Былый дипломат, там, ну, абы нейкая сошка там. А тут бац, приехал кіраўнік выведкі, все-таки не апошняя сошка. Так что в дадзеным выпадку якраз Лукашенку было выгодно поведомить, что сапраўды серьезный человек приехал. Я с серьезным человеком говорил, да, с французским. Прыехаў меркавана старшыня французскай выведкі, а тым часам у Менску даўно ўжо не бачылі спецыяльнага пасланніка прэзідэнта ЗША ў справах Беларусі Джона Коула. Напярэдадні ў сацсетцы X ён заявіў, што праца амерыканцаў дзеля вызвалення беларускіх палітычных вязняў не скончаная. Вось як ён адрэагаваў на заяву Святланы Ціханаўскай пра тое, што ў турмах застаецца больш за 800 палітвязняў, якія ўсё яшчэ не вызваленыя. Давайте паслухаем. Мы яшчэ не скончылі, не губляйце надзеі. Вось такі кароткі каментар. Спадар Віталь, на вашу думку, а чаму ёсць гэтая такая паўза, затрымка вось у гэтых дачыненнях на лініі Вашынгтон-Менск? Ну, тут можам толькі паразважаць, безумоўна, ніякай суперінфармацыі інсайдерскай мы не маем, але, па-першае, трэба адзначыць, што такія паўзы вже бывалі, і мы там в эфірах, розныя каментатары кожны раз мучылись гэтай пакутай, чаму Кол не прыязджае, але, ну, рыхтавалася, і все-таки Кол прыязджаў, паколькі тым больш вызвалялася палітвязняў, тым больш праходзіла паўза, то бок, ну, больш працы, больш магчымасцяў для нейкіх узгадненняў, больш праблемаў. Таму, ну, паколькі так ужо, ведаеце, нарастаючае гэта ідзе, не можа зараз Кол прыехаць і вызваліць 3 чалавека. Там кожны раз оно уже на сотні ідзе. Ён хацеў бы, конечно, каб вынік быў больш-менш прыкметны. Ну, а другая, ну, скажем, версія, ці то, што мае права на жыццё, гэта ўсё-такі тое, што настолькі дэманстратыўна Кол пагаварыў са Святланай Ціханаўскай, што, напэўна, Менску это не спадабалася. І вот эта паўза, гэта выказванне незадавальнення афіцыйнага Менску вот этой размовай. Ну, мы уж там все, идем вам насустрач, там, что вы просите, а вы еще задираетесь, вот с Тихановской говорите. Вот мы покажем, что мы так само можем, скажем так, выказать незадовольнение, некие дробные там чинить перашкоды. Магчыма, пауза выкликана и гэтым таким моментом, вось, который Менск дае зразумець. И твіт Коула такі, маўляў, не губляйце надзею, нібыта хтосьці ўжо пачаў яго губляць. Вот ён трошкі такі абарончы, да? Нібыта хтосьці ўжо паўсюль заяўляе, што все это можа скончыцца, гэты трэк. Ну, такіх з'яў не было, але такія, скажем, у людзей, можа быць, страхі, падазрэнні ўзніклі. Прычым праз гэтую затрымку ў часе. Да, затрымка ў часе, даўно няма вынікаў нейкіх новых. Мы уже привыкли, что кожные несколько месяцев они з'являются. Но спадзяемся, что все-таки хутка будзе чарговы визит, ну, адносна хутка, не беремся говорить про дату, и он приведзе до чарговых вынікаў, які мы заўсёды все чакаем. Звонок Коула Ціханаўскай адбіўся на іміджы Лукашэнкі, але ці адаб'ецца на іміджы Ціханаўскай звонок Макрона да Лукашэнкі і вось гэты прыезд прадстаўніка разведкі французскай? Ну, я думаю, не. Тут все-таки, на жаль, не на жаль, но объективная реальность такая, что европейские политики могут отдавать данину поваги Тихановской, и это, ну, можно просто, скажем, отзначать, на яким высоким уровнем все это протягивается. Мы поведомляли про визит ее в Лондон, встреча с премьер-министром на самом высоком уровне, што, можна сказаць, у 26-м годзе, пасля 6 гадоў пасля падзею 20-го, гэта нават многія скептычныя, так сказать, аналітыкі, назіральнікі не чакалі, што так будзе працягвацца. Думалі, што яе ўзровень сустрэч зменшыцца. Нет, он не зменшыўся, но але ў рэальнай палітыцы, калі асабліва ідзе размова, там, прабачце, пра ядерную зброю,
И про такие речи, ну, тут все-таки все любые европейские столицы вымушаны говорить с тем, кто реально кіруе в Беларуси на сегодня, не легитимно, але кіруе, это администрация Лукашенко, и тут нема, ну, скажем, здзіўляцца, что это будет працягвацца, и тут магчымы и любые новые навіны в этой сферы. Спадар Віталій, напрыканцы нашай размовы хацелася б яшчэ закрануць тэму, якая учора публічна з'явілася. Лукашенко сустрэўся з Мазепіным, гэта вось расійскі бізнэсовец беларускага паходжання, якога раней таксама лукашэнкаўская прапаганда абвінавачвала ў тым, што ён спансуе пратэсты. Зрэшты, сам Мазепін таксама хоча праз такую прызму, скажем так, расійскага, рускага свету ў пэўнай ступені, бо казаў пра саюзную дзяржаву і так далей, але заклікаў у свой час там да перамоваў у 2020 годзе з народам. Але выглядае, што яны памірыліся, і вось Лукашенко нібыта яму ў двукосцях прабачыў усё гэта. Чаму Лукашенко не можа прабачыць многім беларусам і дагэтуль трымае ў турмах столькі людзей? Ну, таму што многія беларусы не мільярдэры, як Мазепін, і ну, нагадаю, не толькі ён заклікаў, ён рэальна тады у жніўні, верасні 20-го былі его заявы, дзе ён, ну, як чалавек, які нарадзіўся ў Беларусі, а з'яўляецца грамадзянінам Расіі, ён заклікаў спыніць рэпрэсіі, спыніць, скажем, забойства мірных людзей і збіццё. Гэта была непасрэдна, і перайсці да перамоваў з пратэстуючымі. Ну, а чаму зараз? Паколькі, ну, ён, перш за ўсё, калійныя інтарэсы. І зараз все это развіваецца калійная тэма, а ён прадстаўляе ўралкалій, і гэта ўсё вельмі важна, як дамовіцца. Ясна, што цяпер расейцы ўбачылі, што Беларусь можа выйти на, ну, больш актыўна на рынке, маецца на ўвазе, што ідуць перамовы, там, ці амерыканцы настойваюць, каб, ну, выйшлі там ці літоўскія парты, ну, карацей, каб не толькі праз Расію беларускі калій паступаў, і Расія, яе інтарэсы зашевеліліся менавіта калійныя, каб альбо прапанаваць нешта такое Лукашэнку, каб ён заставаўся в расійскіх партах, альбо, ну вот, может быть, там зашли размовы про эту магчымую покупку американцами этого Нежина, калійного гнаення, карацей. Вот это інтарэсы, і тут той выпадак, калі Лукашенко можа плюнуць на свае нейкія асабістыя крыўды, а бізнес есть бізнес, і грошы есть грошы, і придется улыбаться тому человеку, которому не хотелось бы.